Вялікі дзякуй спадару з метро за даклад, таму што наконт агульнай палітыкі абмежваюсь только адной тэзай, што сапраўды сітуацыя Беларусі проста катастрафічная і ніколі ў жыцці беларускай нацыі такого не было. Мы жывем перад ваеннай Европе. І тут натуральна патрабуюцца проста вялікія высілкі кожнага беларуса для того, каб этой сітуацыю пераламіць. В пэўнай ступені каштоўнасці ёсць і сам рух салідарнасці разам, нават па назову, таму што я нагадаю, што в 2020 годзе Беларусь была пад гібриднай атакай Расійскай Федэрацыі, і асноўныя актары, якія выскачылі як чэрці з табакеркі в траўні 2020 года, яны відавочна абапіраліся на Маскву. І газпромаўскі кандидат, ён нават хоча стварыць партію вместе, што пераклікаецца з нашым назовам рух салідарнасці разам, які паставіў палітычнай сваёй галоўнай мэтай в 2018 годзе палітычную барацьбу з расійскім імперыялізмам. І мы бачылі гэта тэхналагічна праз адраджэнне нацыянальнай памяці нашай нацыі, нашего народа, праз супрацу Беларусі з іншымі краінамі Трохмор'я і праз вызваленне палітвязняў. На вялікі жаль, две апошнія нашы задачы, яны зараз пад вельмі вялікай пагрозай. Найбольш балючая это сітуацыя па палітвязнях, таму што яшчэ летом 2023 года мы праводзілі спецыяльны сойм, где методологично практычна расклалі все от А до Я, але что-то оказалось никому не патрэбна, в тым ліку на вялікі жаль і тым палітвязням, которые приехали в Польшу и в іншыя краіны и были уже вольныя. Таму на сённяшні момант мы маем заніжэнне колькасці палітвязняў недзе на парадак. Мы маем тое, што адбываецца штодзённыя арышты, колькасць палітвязняў весь час павялічваецца. І сапраўды Европа не бачыла такіх палітычных рэпрэсій, пачынаючы з улады чорных палкоўнікаў Грэцыі, але ж гэта не адбіваецца на масавай свядомасці. Все неяк аказаліся закалыханыя перамовамі, якія пачаліся год таму назад в адкрытую паміж адміністрацыяй прэзідэнта Злучаных Штатаў Дональда Трампа і Лукашенко і КГБ, між іншым. Што в гэтым накірунку зрабіць, я до конца не ведаю, калі шчыра, як эту сітуацыю пераламіць. Таксама дастаткова складанае по-другому пытанне это супраца Беларусі з іншымі краінамі Трохмор'я, тому што практычна все спецыялісты, якія разам са мной займаліся гэтым пытаннем, яны засталіся альбо в Менску, альбо уже на небёсах. І тут просто не хапае спецыялістаў. У нас было некалькі спробаў на ўзроўні замежнага сойма падысці да сур'ёзных праблемаў, звязаных з геапалітыкай, звязаных з Трохмор'ем, но мы весь час не даходзілі. А вот першае пытанне адраджэння нацыянальнай памяці, яно, в прынцыпе, рэалізуемае нават в замежжы, таму што тут рух салідарнасці разам правёў вельмі вялікі аб'ём працы. І на сённяшняе пасцежанне я падрыхтаваў праект асновах акцыі руха салідарнасці разам. Прашу звярнуць увагу, што все, што набрана вялікімі літарамі, это новыя прапановы. Іх магло бы быць больш. Все астатняе рух салідарнасці разам рабіў. І тэарэтычна і некалькі гадоў таму назад, і цяпер магчыма праводзіць такія акцыі ў Варшаве. Калі ўлічваць, што гэтыя акцыі павінны насіць розны характар, это не абавязкова мітингі, не абавязкова шэсце, бо гэтымі акцыямі практычна рух салідарнасці разам збудаваў такі шлях беларускай нацыі. Тут ёсць практычна все асноўныя этапы барацьбы беларускай нацыі за сваю дзяржаўнасць і з рознымі акупантамі. Натуральна, две акцыі, которые мы праводзілі в Беларусі, яны не вельмі актуальны в Польшы, але ж дадаюцца новыя. І вот якраз тое, што тут прапаноўваецца, каб все-таки мы падымалі пытанне забітых палітвязняў в турмах, это дастаткова прынцыпова, бо ГБшны рэжым, ён практычна перайграў нас
не только тым, што эта страшная параза адбылася ў 2020 годзе, наступствы якой яшчэ не да канца все зразумелі. Але ж і сёння вось самае крыўднае не то КГБшныя нарацівы на дыяспары, але ж прымушаюць, каб забітыя палітвязні былі забытыя. Сітуацыя вельмі складаная. Гэта яшчэ падкрэслілі тыя акцыі, которые мы рабілі апошнім часам. Нагадаю, што мы прынялі актыўны ўдзел і было вельмі цяжка і в арганізацыі чарнобыльскага шляха ў Варшаве. Ён был самы вялікі на дыаспары. Я лічу вельмі паспяховай. Яшчэ больш паспяховай была акцыя 23 траўня в Варшаве. Это практычна было 5 акцый, которые праводзілі нашы калегі в гэты дзень. І практычна уже на ронда вольнай Беларусі адбыўся, як я лічу, першы беларускі апазіцыйны мітынг за апошнія 5 гадоў. Потому что там были представлены розныя беларускія палітычныя сілы, которые не залежаць ані ад Москвы, ані ад Брюсселя. Тут спадар Зміцер крыху закранул гэтую тэму. Я хотел бы просто яшчэ прасцей сказаць, што той московский проект, который был в 2020 годзе, он спецслужбами был просто передадзены на Захад і зрабіўся заходнім. І выступаць супраць яго таксама абсолютно бессэнсоўна, таму што Захад цудоўна разумее, што ён робіць, ён цудоўна разумее, з кім ён мае справу, і тут ніякай памылкі няма. Я просто нагадаю, что при 2 сусветных войнах, которые были уже в истории белорусской нации, так, и Сход, и Захад отыграли свои роли. И тут, на жаль, так, мы можем казаць про трагічныя моманты нашей гісторыі, которые каштавалі жыцці мільёнам беларусаў. Сёння для того, каб хотя бы обозначить вот это основные акции Руха Солидарности разом, абсолютно необходно провести дастатково великий объем организационной працы, якой збіраюся займацца цэлае лето. Для гэтага прапануецца прыняць сёння на соймах праект анкеты і зацвердзіць канчаткова, бо практычна я паспрабую да 1 верасня ці до 1 кастрычніка, каб все-таки вот эти 18 районов, которые есть в Варшаве, и 9 районов, якія ёсць каля Варшавы, это практычна Великая Варшава, яны былі все-таки ці обозначены координаторами Руха Солидарности разом в Польше, ці суполками Руха Солидарности разом. І асновай якраз будуць вот гэтыя акцыі, якія сёння прапануюцца. Тому першае, я прасіл бы так, гэта асноўныя акцыі Руха Солидарности разом прыняць за аснову, канчаткова не зацвярджаць, бо пасля будуць сустрэчы і сходы, на якіх якраз гэтыя асноўныя акцыі будуць удакладняцца. Таму што калі людзі не падтрымаюць гэта, то ў нас магчымасці праводзіць будзе, як і раней, 2-3 акцыі. Напрыклад, абсалютна неабходна праводзіць дзень 23 траўня, мы уже другі год его праводзім. Сёлета, я яшчэ раз скажу, паспяхова. Абсалютна неабходна праводзіць агульнаеўрапейскі дзень памяці ахвяр сталінізма і нацызма, я тут буду рабіць. І абсалютна неабходна праводзіць дзень памяці Вінсэнта Гадлеўскага, асабліва улічваючы яшчэ такую асаблівасць апошніх 6 гадоў, таму што Габня вельмі актыўна перепісывает гісторыю. Это тычыцца як ключевых асобаў беларускай гісторыі, в тым ліку і Кастуся Каліновскага. Я хотел бы нагадаць, што зараз для меня абсолютно нечакана адным з великих специалистов по Кастусю Каліновскому зрабіўся Гіген, бонпрефесійны гісторык, его наши цитуют частяком. И что там история, что пропаганда, я до конца зразумець не могу. По Гандлевскому за апошнія якраз 5 гадоў таксама праведзена вельмі великая работа, и то, что мы зрабілі, пачынаючы з 2006 года, практычна уже нейтралізавана. Яшчэ раз падкрэслю, вот хтось з наших калегаў вельмі здзівіўся, калі он шукаў нашы акцыі по Юрку Моніча, чаму он не можа знайсці там фотаграфію. Вельмі шмат вычысцілі.
вычищают вельмі акуратна, переписывают гісторыю практычна на нашых вачах, і это вельмі небяспечна. Вяртаюсь яшчэ раз да самага галоўнага. Зараз наша агульная задача па аднаму чалавеку долучаць людзей да руха салідарнасці разам з абсалютна з канкрэтнымі мэтамі. В першую чаргу это вот тыя акцыі в Варшаве, в іншых гарадах Польшы, якія трэба будет праводзіць па магчымасці. Фармат гэтых акцый можа быць розных. Між іншым, таксама трэба звярнуць увагу на асобы беларускіх герояў, якія ў нас ёсць в аснове гэтых акцый. Напрыклад, трэба размаўляць з тымі же парафіямі каталіцкімі, грэка-каталіцкімі, з праваслаўнымі, таму што шэраг нашых нацыянальных герояў яны былі вернікамі, як, напрыклад, той же Мікола Ільін. Нельга забывацца пра яго забойства. Вось это таксама, на жаль, ключавая дата в расійска-украінскай вайны. Ці Вітольд Ашурак. Бо тое, што адбывалася сёлета па дню беларускіх палітвязняў, яно меня не вельмі моцна задавальняе, бо так не павінна быць. Практычна мы вельмі моцна адступаем у параўнанні з тым, што было некалькі гадоў. Ёсць гэтаму вельмі простае тлумачэнне. Узраслі рэпрэсіі, яны адбываюцца да такой ступені масава, што за апошнія 2 тыдня практычна все нашы актывісты да мяне звярталіся аб тым, што былі обшукі ў іх сваякоў. Прычым тут сістэмы няма. Прыходзяць нават да тых, хто не ўдзельнічаць ніякіх акцый. Проста сам маштаб рэпрэсій вельмі узмацніўся, бо людзі накручваюць сябе. Звяртаю увагу на тую лічбу, которую Белпол 21 траўня агучыў: 500 000 рэпрэсаваных беларусаў. Это абсалютная праўда. Вось, калі казаць пра палітвязняў, это уже десяткі тысячаў. Мы можам только зараз здагадвацца, колькі людзей знаходзіцца сёння за кратамі, але ж іх не менш 5000, то ж лічбы просто грамадныя і жахлівыя. Таму на нас, як людзей, якія в замежжы, нягледзячы на тое, што абмежаваныя нашы рэсурсы, нягледзячы на тое, што дастаткова моцныя уплыў і тут спецслужбаў, і маскоўскіх, і лукашэнкаўскіх, кладуцца пэўныя абавязкі. Мы все-таки абавязаны быць салідарнымі з нашым беларускім народам, які паневолены, але жывы. І вось якраз адраджэнне нацыянальнай памяці, падтрыманне духа беларусаў, которые все равно арыентуюцца, і інфармацыя аб тым, што адбываецца за межы, да них доходзіць, я лічу адна з самых нашых галоўных задач. Пры ўмацаванні, пры з'яўленні нейкіх ініцыятываў, то будет як в Менску, дзе засталася абсалютная большасць сябраў нашего сойма, так? Мы практычна падтрымлівалі все беларускае. Таму, закончиваючи сённяшний свой рабочий доклад, вот, про то, что просил бы до конца не задержать вот этой основной акции руха солидарности, ось, открыты для прапановаў, але ж вельмі прашу, што калі хтосьці прапаноўваюць, то трэба абавязкова не быць вялікім начальнікам і разумець, якім чынам гэтую акцыю можна рэалізаваць у Варшаве ці іншым горадзе Польши, бо частиком люди просто любят что-то обозначить, не отказываешь свои словы. Такое было уже в Варшаве неаднойчы, и гэта не вельмі добра, потому что нагрузка и так вельмі великая. Другое, вот я казал, что по одному человеку трэба зараз зноў вяртацца до того, что мы рабілі 80-е, 90-е гады, и спокойно это рабіць. Вось. Кожны чалавек, які сёння здольны дайсці да руха салідарнасці разам, каштоўнасць, тому што ніхто не можа адмяніць тым ліку і законы філасофіі. Насамрэч, сябраў руха салідарнасці разам в Польшы дастаткова вялікая колькасць. Я могу сказаць, што я ж дзейнічаю дзесяткі гадоў. Рух салідарнасці разам заснаваны ў 2006 годзе. Я, напрыклад, бесплатна нават падпісваў столькі рекомендации за гэтыя гады, так что можно было проводить в Варшаве так шматлюдные акции и не сильно напрягаться. А ж люди есть люди.
Таму, хто прыйдзе, той і будзе. У рэчышчы гэтага для нас вельмі важна сёння рашэнне все-таки дафармоўваць замежны сойм руха салідарнасці разам і прыняць рашэнне аб тым, каб всем вам вядомая Паліна Шарэнда-Панасюк стала таксама віцэ-маршалкам замежнага сойма руха салідарнасці разам. Асабліва важна, практычна ў нас няма каму зараз займацца тымі рэчамі, звязаныя з кантактамі з уплывовымі замежнікамі, якія займаюцца Беларусю. Так атрымалася. У Паліны ёсць і свае сувязі, мы дадзім дадатковыя. Вось. Таксама вельмі важным з'яўляецца решение другое, которое прапаноўваецца. 23 траўня пры правядзенні мітинга была вельмі добрая ініцыятыва Зенона Пазняка о консолидации национальных сил. Потому вот, як ён сказал, в такім формаце і падрыхтаванае рашэнне сойма, которое я таксама вельмі прашу прыняць, бо трэба падтрымліваць высілкі, которые скіраваныя на кансалідацыю беларускай нацыі. Вось, бо сітуацыя зараз вельмі цяжкая. Ну і натуральна, канчаткова трэба сёння зацвердзіць анкету для того, каб можна было спакойна абыходзіць і сябраў руха салідарнасці разам, і людзей, якія могуць быць сябрамі руха салідарнасці разам, каб разумець, на каго можна разлічваць пры планаванні іншых акцый. Папярэдні такой этап працы трэба закончыць да наступнага замежнага сойма, які павінен адбыцца праз 2 месяца. Вельмі спадзяюся, што за гэты час будуць створаны першыя суполкі в Варшаве, адбудуцца сходы і сустрэчы, которые я планую. Акрамя того, мы готовы, і я асабіста, да прапаноў з гарадоў, в першую чаргу Польшы, і па суботах можем приезжать. Такие поездки трэба организовать. Это магчыма в Беластоку, в Познане, магчыма в Гданьску и в Кракове. Там размова будет крыху іншая, не про все вот эти акции, которые мы сегодня в якости основы пожадана каб приняли, а каб хотя бы зрабіць упор на 2 акцыях, магчыма, і тых, которых няма в этом спісе, бо, як сцвярджалі класікі, вось, нацыянальная ідэя мертва, калі няма дзеяння. Вот дзеянне патрэбна, асабліва улічваючы, што дыаспара, яна і в дзеяннях пад дастаткова моцных сёння кантролем. І з гэтым трэба заканчиваць, бо каким-то парадоксальным шляхам, а ж дыаспара сапраўды так атрываецца ад того, што робіцца в Беларусі, просто не бачыць, як з кожным годам павялічваецца памер той катастрофы, які напаткаў наш народ. І на вялікі жаль, я не магу вас супакоіць, што ёсць нейкі там залатой ланцуг, за які можна дёрнуць, и ситуация поменяется. Потому что, нагадаю, это все разумеют, что мы находимся перед военной Европой. И тут, например, то, что белорусская диаспора находится в информационной бурбалцы того же официального Киева, так само может отыграть достатково трагичную для всей белорусской нации рэч, бо я звернуў увагу, што уже 1,5 месяца з Киева ідзе нет дакладнай інфармацыі аб тым, што адбываецца в Беларусі. І это таксама пагражае і Украіне, і Беларусі. Я нагадаю, што калісьці рух салідарнасці разам прымала адпаведную заяву пра сітуацыю в Украіне, практычна ніхто не надрукаваў, акрамя радыёрацыі. Бо стаўленне ўлады Украіны да беларускага народа, оно просто, в принципе, немагчымае. Практычна не абслугоўваюць імперскія інтарэсы Пуціна, дыскрымінуе грамадзян Рэспублікі Беларусь, якія в абсалютнай масе тых, хто знаходіцца в Украіне, катэгарычна супраць Лукашэнкі. Это просто яны стреляют сами себе в ногу, яны это пачалі яшчэ в 2022 годзе, і гэта вельмі і вельмі небяспечна. Таму, заканчиваючы свой доклад, я могу сказаць, што як бы цяжка сёння не было, все роўна трэба верыць. Вось, наша нацыя
перажывала жахлівыя часы 20-го стагоддзя. І заўсёды былі беларускія героі, заўсёды былі беларускія прадстаўнікі, якія работалі менавіта на перспектыву. Менавіта таму ў 91 годзе і была адноўлена незалежнасць. І як бы цяжка не было сёння, вот якраз прапаную выкарыстаць рух салідарнасці разам для беларускай працы. Дзякуй.